Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Кустачова. Глядзіце ў гэтым выпуску. На абароне законных правоў грамадзян. Сёння адзначаецца Дзень работніка пракуратуры. 10 вагонаў памяці. Цягнік перамогі прыбыў у Гомель. Энергія сяброўства. Лагер «Дружба 2025» сабраў моладзь Беларусі і Расіі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Разам насустрач будучыні. Міжнародны лагер «Дружба 2025» сабраў звыш сотні прадстаўнікоў Беларусі і Расіі. На працягу некалькі дзён моладзь саюзнай дзяржавы будзе будаваць новыя масты ўзаемадзеяння на ўлонні прыроды. Творчыя і спартыўныя майстар-класы, камандныя гульні і песні каля вогнішча. Атмасфера сяброўства без межаў у матэрыяле Тацяны Піменёнкавай. Шолах лісця, гукі ракі і рамантыка палатачнага гарадка. Гэта пра ўжо традыцыйны міжнародны лагер «Дружба». Гомельскую вобласць на свяце сяброўства прадстаўляюць 50 чалавек з розных куткоў Гомельшчыны. Ганна Фядосава з Буда-Кашалёва. Актыўнае жыццё для дзяўчыны справа звычная, а вось такі фармат у навінку. Самое главное — это общение, конечно, коммуникация, помощь друг другу. Ну, изначально мы когда приехали, вы же понимаете, мы друг на друга смотрели, и никто никого не знал. А сейчас уже более-менее как бы уже все общаются, все улыбаются, все хорошо. Для каманды нашага рэгіёна міжнародны лагер — гэта і пра аб'яднанне. Многія незнаёмыя дагэтуль, а таму першае заданне — усталяваць палаткі. Як вядома, сумесная праца аб'ядноўвае. Ура! І пакуль беларусы лікуюць, што начлег гатовы, калегі з Бранскай вобласці ўжо размінаюцца і рыхтуюцца перамагаць у спартыўных спаборніцтвах. Усевалад Прывалаў, студэнт, прыехаў на гомельскую зямлю ўпершыню. У планах не толькі набрацца вопыту, але і атрымаць добры настрой. Победу хочется получить всегда, но основываться на победе не нужно. Мы приехали сюда за отличными эмоциями, выбрались, так сказать, с рабочей рутины отдохнуть, получить прекрасное настроение и посмотреть на прекрасную погоду в этом поле. Нябесная канцылярыя ў сваю чаргу цяплом не балавала, але сонца стала выдатным дапаўненнем энергіі адзінства. У гэтым годзе арганізатары падрыхтавалі для ўдзельнікаў не толькі новыя актыўнасці, але і пляцоўку для вырашэння хвалюючых пытанняў. Дружеские взаимоотношения, они остаются навсегда, да, то есть когда можно позвонить, как у вас дела, что у вас интересного, что здесь происходит, может быть, какие-то коммерческие, да, то есть кто-то из них станет большими руководителями, и впоследствии это, конечно же, скажется на их дружеских отношениях, на их коммерческой деятельности, ну, на всем, что нас связывает. Акрамя гэтага, ў праграме нямала традыцыйных лакацый, а вось навінка — гэта колькасць сутак. Сёлета праграма разлічана на 4 дні. Мы один из дней посвятили автопоезду по мемориальным комплексам, самым значимым нашей Гомельской области. Вот завтра, 27 июня, мы всеми участниками посетим Озаричи, посетим Красный берег, мемориал детям, жертвам Великой Отечественной войны, Алу, и завершим это на партизанской крыничке, где состоится масштабная реконструкция боя. Тэматыка гэтага года — 80-годдзе вялікай перамогі, агульныя карані, гісторыя і планы на будучыню, тое, што сёння аб'ядноўвае народы. Единая история, единая идея как раз объединяет наших ребят в рамках работы этого лагеря. То, что добавили еще один день, и как раз-таки один день посвящен мероприятиям, связанным с Великой Отечественной войной, посещением музеев, выставок, и это все говорит о том, что как раз-таки необходимо время для того, чтобы, ну, хотя бы чуть-чуть погрузиться в историю, в том числе и Гомельской области, для ребят из Брянска. Это дает определенные моменты, когда связь между нашими двумя областями будет только крепче. Знаешь, стали другими мы, кто слабыми, кто сильными, но все верят. Сучаснае пакаленне — надзея на будучыню. Сёння кіраўніцтва абодвух краін у маладых людзях бачыць развіццё не толькі кожнага рэгіёна, але і моцныя сувязі паміж брацкімі народамі. Менавіта па гэтай прычыне лагер «Дружба 2025» — нагода яшчэ раз паказаць, што праз усе церніі мы ідзём разам. Тацяна Піменёнкава, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Увага прыярытэты маладзёжнай палітыкі на сучасным этапе. Згодна з апытаннем, праведзеным Інстытутам сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук, самую высокую значнасць сярод маладых людзей сёння мае здароўе. Гэта адзначылі больш як 70% апытаных. На другім месцы сям'я, амаль 60%. Аб гэтым ішла размова падчас сустрэчы калектыва Гомельскага хімзавода з намеснікам старшыні канцэрна «Белнафтахім» Андрэем Баярынам. Чалавек, які добра ведае не толькі вытворчасць, але і настрой людзей. Размова аб сучаснай дзяржаўнай маладзёжнай палітыцы. Тэма актуальная для ўсіх. Нехта сам яшчэ знаходзіцца ў маладым узросце, у некага падрастаюць дзеці. Андрэй Баярын звяртае ўвагу: сучасная моладзь вельмі моцна адрозніваецца ад сваіх папярэднікаў. Такой якасці, як рамантызм, сярод іх прыярытэтаў сёння няма. Перавага даецца іншым каштоўнасцям. Молодежь позитивно расценивает родительство, отмечая, что рождение ребенка укрепляет семью, и дети эмоционально обогащают родителей. Это отметили 42,5% опрошенных. Еще почти треть молодых граждан считает, что родительство является важным аспектом для самореализации мужчин и женщин. 30,5%. Такие цифры радуют. Получается, что белорусская молодежь в первую очередь ориентируется на здоровый образ жизни и семью. Направленность молодого поколения на традиционные семейные ценности и рождение детей – это первостепенное условие демографической безопасности и устойчивого развития белорусского общества. У адрозненне ад шмат якіх іншых краін, у Беларусі створаны значныя магчымасці для самарэалізацыі. Пачынаючы ад наяўнасці развітай сеткі дашкольных, школьных, прафесійна-тэхнічных і вышэйшых навучальных устаноў да падтрымкі маладых сем'яў. Плюс патрыятычнае выхаванне. Зараз у Беларусі да катэгорыі моладзь адносіцца пятая частка насельніцтва. Удзельнікі праекта «Цягнік памяці» завяршылі сваё двухдзённае падарожжа па Гомельшчыне ў Жлобіне. Нашчадкі пераможцаў адпраўляюцца далей, але эмоцыі і ўспаміны, атрыманыя ў паўднёва-ўсходнім рэгіёне, дакладна не забудуцца. Падрабязнасці раскажуць нашы карэспандэнты. Раніца пачалася эмацыйна і маляўніча. Удзельнікаў цягніка памяці сустрэў Жлобін. Экскурсійны маршрут для дзяцей заўсёды застаецца прыемным сюрпрызам. І сённяшні дзень не выключэнне. Действительно, мы такие мероприятия ожидаем с трепетом и с нетерпением. Это хорошая возможность показать наш регион, поделиться своей теплотой. Мемарыяльны комплекс «Помнік дзецям ахвярам Вялікай Айчыннай вайны» – сімвал смутку і памяці пра маленькіх беларусаў, чыё дзяцінства скрала вайна. Ксенія Клішчанак не змагла стрымаць слёзы ад убачанага. І не адна яна. И когда заходишь в начало мемориала, становится очень страшно, когда видишь эту девочку, когда читаешь письмо Кати Сусаниной. Внутри все замирает. Хочется просто стоять и чтить память детям, которые попали в такую страшную беду. Война – это страшно. Я хочу, чтобы всегда во всем мире был мир. Такая боль утраты на сердце, такая тяжесть. Даже просто слов не находится, чтобы передать всю эту грусть, вот эти сожаления. Так жаль этих детей, ведь они когда-то так же, как и мы, ходили по этой земле, наслаждались мирным небом. Далей экскурсія прывяла юнакоў да палацава-паркавага комплексу «Козел Паклеўскіх», адной з галоўных жамчужын Жлобіншчыны. Архітэктурны помнік звязан з гісторыяй рэгіёна і служыць напамінам аб багатай культурнай спадчыны Гомельшчыны. Эмоции абсолютно незабываемые, как и в каждом городе есть что-то свое необычное и особенное. В Жлобине эта изюминка также сохранилась. Всегда принимают приятно, с теплом, встречают по-родному, скажем так. Экскурсия очень интересная. Город нас встретил как родных, как всегда, как везде. Тут я получил много эмоций. Я просто в шоке с того, как все сохранилось, как все выглядит, как нас провели. Огромное спасибо организаторам и поезду памяти. Гомельшчына сустрэла гасцей цёпла і гасцінна, а цягнік памяці працягвае свой шлях далей. За 4 гады праект аб'яднаў больш як 600 школьнікаў з розных краін, і якіх аб'ядноўвае самае галоўнае – агульная каштоўнасць свету, павага да гісторыі і падзяка ветэранам. Добрый путь! Удачи! Поезд памяти Республики Беларусь! Алеся Гурын, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Сёння ў Беларусі адзначаецца Дзень работніка пракуратуры. Гэта свята людзей, якія добраахвотна сталі на абарону законных правоў грамадзян і выконваюць гэтую задачу сумленна на працягу многіх гадоў. Нашы карэспандэнты сустрэліся з прадстаўнікамі адной са шматлікіх дынастый работнікаў пракуратуры. Форму супрацоўніка пракуратуры Яна Зайцева упершыню апранула 10 гадоў таму. Пасля заканчэння факультэта права ў Беларускім дзяржаўным эканамічным універсітэце атрымала накіраванне ў пракуратуру Гомельскага раёна. Зараз працуе ўжо ў абласной структуры, дзе займаецца пытаннямі аховы працы і выканання заканадаўства мясцовымі органамі кіравання і самакіравання. Бумажная работа, но за этой бумажной работой скрывается помощь людям в своей повседневной деятельности путем рассмотрения обращений, в первую очередь, проведения проверок. Мы отстаиваем права граждан, интересы государства. Ну, это, конечно, основное, что привлекает, то, что каждый день можно своими действиями, своей работой принести пользу людям и нашему государству. Малодшы саветнік юстыцыі Яна Зайцева, чалавек у абласной пракуратуры вядомы. Нягледзячы на малады ўзрост, яна ўжо заслужыла павагу сярод калег і непасрэднага кіраўніцтва. Классный, могу сказать, это сотрудник тем, что в ней слились в одном лице такие качества, необходимые для прокурорского работника, как строгость, как корректность, как въедливость в хорошем смысле слова. И вот вы видите, что в этом же лице и в Яне Сергеевне мы увидим просто милую барышню. Яна Зайцева пракурор у другім пакаленні. Побач з яе кабінетам знаходзіцца службовы кабінет бацькі, начальніка аддзела абласной пракуратуры Сяргея Зайцева. Кажа, што стаць супрацоўнікам пракуратуры дачку не прымушаў ніколі. Тым больш, што яна з дзяцінства бачыла, наколькі гэта няпростая праца. Але, магчыма, гэты факт і аказаў галоўны ўплыў на выбар дачкі. Наверное, юношеский максимализм, трудностей не боялась, да и сейчас молодость, любые сложности по плечу, поэтому его рассказы о том, что может быть сложно, меня не напугали. Разам з Янай Зайцевай працуе не толькі бацька, але і муж. Пазнаёміліся, калі разам працавалі ў пракуратуры Гомельскага раёна. Днём магчымасці сустрэцца практычна няма, але пасля заканчэння работы Аляксандр імкнецца прыехаць за жонкай, каб разам забраць з дзіцячага сада сына Ягора. Хутка яму споўніцца 3 гады. Гэта сям'я, аб'яднаная адзінымі мэтамі і, бадай, галоўная з якіх узаемная дапамога. Я считаю, что когда в семье два сотрудника прокуратуры, то это и взаимопонимание, это и улучшение работы в целом. И, как по моему мнению, со всех сторон это положительно. Кім стане Ягор, бацькі пакуль не задумваюцца. Урэшце, гэта будзе яго выбар, які Яна і Аляксандр прымуць у любым выпадку. Не выключана, што пракурорская дынастыя Зайцевых Асадчых працягнецца. Алег Сенцюроў, Ганна Кустачова, Ігар Марышчанка. Тэлерадыёкампанія «Гомель». Беларусаў чакаюць вялікія выхадныя. 4 ліпеня працоўны дзень пераносіцца на 12 ліпеня. У сувязі з гэтым амбулаторна-паліклінічная арганізацыя аховы здароўя горада Гомеля будуць працаваць па наступным графіку. 3 ліпеня па графіку працы ў свята, 4 ліпеня па графіку працы ў суботні дзень, 12 ліпеня як у працоўны дзень. Арганізацыя работы стацыянараў бальнічных арганізацый аховы здароўя рэспубліканскіх навукова-практычных цэнтраў 3 ліпеня па графіку работы святочнага дня, 4 ліпеня па графіку ў працоўны дзень, 12 ліпеня па графіку працы ў суботні дзень. Перасовачны музей «Цягнік перамогі» прыбыў у Гомель. У 15-дзённым маршруце ўсе абласныя цэнтры і горад-герой Мінск. Праект уяўляе сабой інтэрактыўную экспазіцыю, якая прысвечана подзвігу савецкага народа ў гады Вялікай айчыннай вайны. Усе падрабязнасці з месца падзей у сюжэце нашых карэспандэнтаў. Радасці мірнага часу, раптоўнае нападзенне нацыстаў, запал бітваў і, нарэшце, вялікая перамога. Кожны з вагонаў прысвечаны гістарычным перыядам, праз якія прайшоў савецкі народ. Мультымедыя і максімальна рэалістычныя дэкарацыі дазваляюць наведвальнікам адчуць атмасферу тых гадоў максімальна дакладна. Сёння аднымі з першых цягнік наведалі блогеры. Очень смешанные чувства меня накатывало, и ком в горле просто стоит вообще. Меня даже трясет. Все вагоны запомнились, но больше всего блокада Ленинграда. Вот слушала, чуть ли не слезы уже глазам шли. Каждый должен посетить, чтобы вот просто пережить эти эмоции. Стараемся посещать поезд каждый раз, когда он приезжает. В том году нам повезло, и мы поняли, что мы хотим пережить эти эмоции еще раз, потому что действительно это то, что важно, это то, что трогает прям, и после этого вот хочется переосмыслить и вот немножечко переварить, скажем так, всю эту информацию, потому что тяжело, но это нужно. Дакрануцца да гісторыі дапамагае аўдыягід. Аповед вядзецца ад імя машыніста Лідзіі. Дзяўчына дзеліцца сваім вопытам і ўспамінамі аб вайне, расказвае аб тым, як раптам яе пасажыры змянілі вуды і лыжы на вінтоўкі. Дарэчы, правобраз гераіні непарыўна звязаны з Гомелем. Прототипом этой женщины, которая ведет рассказ, это была машинист гомельского паровозного тогда депо Елена Чехнюк, которая работала до войны машинистом паровоза, а когда началась война, были сформированы составы специального наркомата путей сообщения, и она работала именно на железных дорогах всего Союза, вот водили поезда и санитарные, и бронепоезда. Ей было присвоено звание Героя социалистического труда в годы войны. Разам з Лідзіяй наведвальнікі праходзяць шлях ад Гомеля да Масквы, ад Сталінграда да Берліна. Светлавыя і гукавыя эфекты ўзнаўляюць паветраныя баі, танкавыя атакі і салдацкі побыт. Сама экспазіцыя па сутнасці канцэнтрат памяці аб тых, хто сваёй мужнасцю і стойкасцю падарыў нам мірнае неба над галавой. Эта экскурсия произвела огромное впечатление. В памяти восстановить все, через что прошел наш народ, это просто, ну, настолько трогает сердце. И мое желание моего сердца, чтобы даже Господь не допустил подобного нашим детям, нашим внукам и всем поколениям. Каждый год в День Победы мы посещаем мемориальный комплекс, где занесено имя одного из наших дедушек. Туда водим своих детей, внуков. Они должны знать, видеть, какие страшные были события этой войны, что перенес наш советский народ, наша Беларусь в эти страшные годы. Першапачаткова праект рэалізаваны беларускай чыгункай сумесна з расійскімі калегамі ў 2021 годзе. За гэты час экспазіцыю наведалі больш за 100 тысяч чалавек у 23 гарадах Беларусі. Дакрануцца да гісторыі і даведацца пра гераізм, праяўлены савецкім народам, удалося і маладому пакаленню гамяльчан. Это память нашего народа. Люди на наше время должны помнить и дорожить тем, что у нас сейчас есть, что у нас есть мирное небо над головой. Когда нам от школы предложили посетить поезд Победы, мы, не задумываясь, согласились. Мы получили множество впечатлений. Абсолютно всем рекомендую посетить данную экспозицию. Позволяет молодежи окунуться в прошлое, познать то, как бы это все страшно, то, что это все было очень-очень печально, но благодаря нашему народу мы смогли достичь этой победы. Прапускная здольнасць музея абмежавана, таму прадугледжвае наведванне толькі арганізаванымі групамі. Запрашальныя білеты бясплатныя, але іх неабходна рэзерваваць загадзя праз адпаведны кол-цэнтр. Тыя, хто не паспеў зрабіць гэтага, могуць здзейсніць віртуальны тур па экспазіцыі музея на сайце праекта. Выстава мае ўзроставыя абмежаванні. Алеся Заяц, Аляксандр Чарнышэвіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». І напрыканцы выпуска пра надвор'е. 27 чэрвеня ў Гомеле чакаецца пераменная воблачнасць. Раніцай будзе ясна, тэмпература паветра плюс 19. Днём пройдзе невялікі дождж, тэмпература да плюс 24. Увечары таксама чакаецца невялікі дождж, плюс 21. Уначы будзе малавоблачна, плюс 17. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Кустачова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Оперативники наркоконтроля Гомельщины совместно с сотрудниками Витебской таможни с поличным задержали иностранца. Мужчина работал оптовым курьером интернет-наркошопа. Он привез товары из соседней страны и планировал реализовать его на территории Беларуси. В автомобиле задержанного обнаружено изъято свыше 3 килограммов особо опасного психотропного вещества. Возбуждено уголовное дело. Фигуранту грозит до 15 лет лишения свободы. В Добрушском районе вскрыты факты мошенничества с пособиями для инвалидов. Установлено, что на протяжении 2 лет родственники людей с ограниченными возможностями не покупали предметы личной гигиены для ухода за ними. При этом в органы соцзащиты предоставляли несоответствующие действительности документы о таких расходах и получали от государства компенсацию. Таким образом, незаконно получено более 35 тысяч рублей бюджетных средств. В отношении 3 граждан возбуждены уголовные дела. Прокуратура выявила факт необоснованного привлечения работников одного из сельхозпредприятий Рогачевского района к материальной ответственности на сумму более 4500 рублей. В связи с тем, что крупный рогатый скот на нескольких фермах убавил весе в одном из месяцев. Проведенная проверка показала, что руководством не установлено, в чем выразился ущерб, причиненный хозяйством. Как итог, сотрудникам возвращена частично взысканная сумма в размере около 4000 рублей. В одном из дачных домов в деревне Лиски Речицкого района неизвестный похитил имущество. Исчезли одежда, обувь и продукты питания. В ходе осмотра места происшествия следователи изъяли ложку и вилку, которыми злоумышленник пользовался во время своих визитов. Столовые приборы направили для проведения судебной медицинской генетической экспертизы. В мае 2025 года в отдел судебно-биологических и судебно-генетических экспертиз на исследование предоставлены образцы буккального эпителия подозреваемого в совершении вышеуказанного преступления. В дальнейшем при проведении генетической экспертизы установлено тождество генотипа подозреваемого с генетическими характеристиками биологического материала на ложке, изъятой с места преступления. Вблизи деревни Прибр Гомельского района случился пожар. В садоводческом товариществе «Сосновая дали» загорелся металлический вагончик. В результате возгорания уничтожено имущество внутри вагончика. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. При возникновении чрезвычайной ситуации звоните спасателям по телефонам 101 или 112. Госсаннадзором Добрушского района выявлена в обращении партия продукции, не соответствующая гигиеническим требованиям по микробиологическому показателю. В продукции обнаружены колиформы. Приняты меры по недопущению обращения несоответствующей продукции. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Учащаяся гимназии номер 46 города Гомеля Кузнецова Елизавета на этапах чемпионата и первенства Республики Беларусь по танцевальному спорту продемонстрировала высокий уровень мастерства. В нелегкой борьбе она завоевала первое место первенства Республики Беларусь по танцевальному спорту в категории юниоры-1 соло-стандарт и второе место серебряный призер в категории юниоры-1 соло-10 танцев. 8 белорусских спортсменов вышли в финалы проходящего в Барселоне чемпионата Европы по современному пятиборью. В личном зачете у парней в финал пробились Александр Чуишков, Алексей Грибко, Александр Калугин и Егор Ерофеев, который в квалификацию показал второй результат среди всех 60 участников. В турнире девушек за награды поспорят Полина Слепченкова и Янина Телепнева, а также Николь Гулевич и Марина Николаева, занявшие два первых места по итогам полуфиналов. В субботу на континентальном форуме Ю-17 состоится смешанная эстафета. Программу соревнований в Испании 29 июня завершат мужская и женская эстафеты. Белорусская теннисистка Александра Соснович вышла в финал квалификации Уимблдонского турнира. В поединке второго раунда белоруска встречалась с россиянкой Оксаной Селихметьевой и победила в двух партиях 6-2, 6-3. Сегодня в решающем поединке за выход в основную сетку Уимблдона Соснович соперничает с представительницей Латвии Дарьей Семенистой, которая обыграла белорусскую теннисистку Ирину Шиманович. Две белоруски сразу стартуют с основного этапа. Первая ракетка планеты Арина Соболенко и Виктория Азаренко. В Республике Татарстан стартовал чемпионат России по велоспорту на шоссе 2025 года с участием белорусских спортсменов. Программу соревнований в Иннополисе открыли гонки с раздельного старта. В мужском заезде на 36 километров выступили 74 велосипедиста, в том числе 9 представителей Беларуси. Лучшим из наших спортсменов стал Денис Мазур, показав 14-й результат и уступив чемпиону 2 минуты и 20 секунд. В столичном спортивно-стрелковом комплексе имени Тимошенко стартовал открытый чемпионат Беларуси по пулевой стрельбе. В первый день турнира были разыграны 3 комплекта наград. В стрельбе из малокалиберной винтовки из 3 положений на 50 метров победу одержала участница Олимпийских игр в Париже и медалистка чемпионата Европы белоруска Дарья Чуприс. В этом же виде программы у мужчин успех праздновал Владимир Чернов. В стрельбе из малокалиберного пистолета на 25 метров у девушек золото завоевала Алина Нестерович, серебро у Екатерины Ивановой. Международные соревнования в столице завершатся 29 июня.